Гей, прывітанне! Сёння мы пагутарым пра зубныя шчоткі. Вось, на прыкладзе вось такой электрычнай шчоткі. Так, гэта ў нас Philips HX6530. І так, наогул, чаму гэта электрычная шчотка? Ёсць Oral-B, напэўна, і Philips, дзве галоўныя канторы. І яшчэ кітайскае лайно. Вось. У нас Philips, яна штурхаецца вось так вось. То есть вось все гэтыя валосікі вось так. То есть як трэба вось такія для зубак рабіць штурханні, то яна гэта і робіць. Далей ёсць Oral-B, там ёсць такой кругляшок, і ён не круціцца, не ведаю, туды-сюды ці ў адну старану. Вось, і нават стаматолог казаў, што гэтыя шчоткі, пасля іх трэба яшчэ простай шчоткай чысціць зубы, таму што яна не можа паміж зубоў нешта вынуць. Таму, калі выбіраць паміж гэтых двух кантор, то Philips. Далей, кітайскі ёсць тут проста дрыгалка, то есть он... І если вот тут просто... Яно так дрыгаецца, яно амаль нічога не вычышае наогул. Таму глядзіце, каб было вось именно вось такое штурханне. Далей. Philips трымае батарэю вельмі доўга. Вось гэта мадэль. Яны ёсць, напэўна, на простым маторчыку, ёсць на ультразвукавым, то есть больш штурханняў. Напэўна, 60 тысяч тут у хвіліну. Вось. І без наваротаў маркетынгавых вось гэта мадэль 6530 вельмі крутая. Таму вы можете бачыць. Я набыў яшчэ две, а яшчэ адна ў мяне паламалася. І калі у вас ёсць на ўсю сям'ю шчоткі аднолькавыя, нешта зламалася, вы можете у адну і другую нешта там замяніць, памяняць. Вось, і наогул лягчэй абслужваць. Далей, как абслужваць? То есть вот гэтыя шчоткі, іх можна набыць у Кітаі. Я набыў, напэўна, за $15. Вось у такім выглядзе. То есть без базы, без самой шчоткі. Вось гэта $15. Калі вы думаеце, што вы будете мяняць вось гэтыя штучкі, шчотачкі на кожнага члена сям'і, то гэта і доўга, і, напэўна, можна неяк вось тут разбаўтаць, таму гэта не вельмі зручна, і калі яны каштуюць не так шмат, $15, і будуць вас радаваць даволі доўга, напэўна, гэта добры кошт. І так, то есть, вось гэты у нас по $15. Аднолькавы, так я нават падпісаў пока. Себе, Сергей. Вось. Далей. Адна штучка у нас зламалася. У іх выходзіць са строю. Вось, калі вы, напрыклад, уроніце шчотку, то вось гэтая частка, яна можа ці зламацца, ці штосьці з ею зрабіцца. То есть вось тут нешта адламалася, я пытаўся зварыць, тут все поплавілася, то есть гэтая частка, яна ламаецца, калі вы неяк раняеце, таму не раняйце гэтыя шчоткі, асабліва вось на гэтую частку. Так, вось у нас есть шчотка разобраная, яна у нас вось так была. Разбіраецца даволі проста, вось адсюда выкалупліваецца вось такая штука і вынимаецца вось так, чик, чик. Далей, калі вось гэта штучка зламалася, то яе асобна няма сэнсу пакупаць, набываць, таму што яна каштуе як увесь гэты механізм. Глядзіце. То есть у новым стане, ці вельмі трохі быў, то есть увесь гэты механізм мне каштаваў, напэўна, $6-7. Вось. Таму тут просто надо отпаять два проводочки. Оно вот так достается. Опа. Достается. Два проводочки отпаять. Вот хотите припаять и собрать.
зараз я гэта і зраблю. Так, все, паглядзіце, я замяніў. То есть просто тут два проводочка отпаиваешь, убираешь, вставляешь, припаиваешь. Ось гэта што асталося. Так, все. Глядзім, што все было добра. Асцярожна, таму што тут батарэйка і яна дае напружанне на ўсю сістэму. Давайте праверым. Тут все добра. Ой-ой-ой. Так, і праверачка. Все добра. Вибрация маленькая. Проверка другой. Третий. Может, это лепей за ўсё. Всім да пабачэння. Пока.